Усе сабраліся? Усе. Вельмі добра. А цяпер давайте ўспомнім, у каго якая роля. Гэта моя унучка Ганначка. У яе роля анёла-ахоўніка. Мы яе адзелі анёлачак такі ва ўсё белае і нават крылы. Бабуль, а чаму анёлак? Пра тое, як раней калядавалі, нам расказвала Блажыевіч Вольга Івановна з вёскі Улезлы. У вёсцы і называлі усе ласка баба Прахаранка. Дык яна казала, што раней хадзілі звяздар, павадыр з казою, механоша. Бралі маленькую дзяўчынку, адзявалі яе анёлачкам, ва ўсё беленькае, а яшчэ з імі хадзілі дзяўчата, пачпаркі, яна казала. І іх тоже адзявалі ці накідачкі белыя, ці белыя хусткі. Наталля, ты у нас павадыр. Ну, я прыйшла з казою. Глядзі, чтоб твоя козачка не ўцекла. Вельмі добра глядзі, каб яна. Маць. А козачкай у нас будзе Яна. Яначка. Дзяўчына спрытная. Глядзі, Яначка, добра там танцуй, каб гаспадары добра адарылі. Аліначка, а ты у нас механоша. Цябе можна амаль самая галоўная роля. Вось табе мяшок вялікі, глядзі, каб усё забірала, ўсё ў мяшок, усё, што гаспадары даюць, усё сюды, ўсё сюды. Всё сюды клала. Галоўная фігура ў нас звяздар, самы галоўны, бо як на небе з'явілася зорачка, людзі зразумелі, што Хрыстос радзіўся. Дзяўчаты анёлы, пачпаркі, як баба казала, выходзьце сюды. Вось вам белыя накідачкі. Яшчэ разам з намі калядаваць пойдуць самыя старэйшыя жанчыны нашага калектыва аўтэнтычнага фальклорнага Трапчык Надзея і Шчыглінская Вольга. Гэта, можна сказаць, старажылы вёскі Улезлы. Радость стала, як на небе хвала. Звезда ясна над Вертепом светло сияла. Звезда ясна над Вертепом светло сияла. Звезда ясна над Вертепом светло сияла. Радость стала, як на небе хвала, звезда ясна над вертепом светло сияла. Звезда ясна над вертепом светло сияла. Добрый вечер. Добрый вечер, гаспадары. Ці можна до вас в хату зайсці? Можна. Заходзьце, калі ласка. Добрый вечер тому, хто в гэтым даму, святы вечар. А ў гэтым даму сам пан гаспадар, святы вечар. Сам пан гаспадар сталы засцілаў, святы вечар. Святы вечар. Кубкі наліваў, гасцей частаваў. Святы вечар. Мы, калядоўшчыкі, вандруем ад зары, ледзьве ногі прынеслі і да вас прыйшлі. Бо святое Рождество людям радость принесло. Так вясёла навіна, бо ёсць для гэтага прычына. І ўсе людзі добра знаюць, і галовы нізенька схіляюць. Во Вафліеме, вясёла навіна. Чыстая дзева парадзіла сына. Хрыстос радзіўся, Бог воплотился, ангелы играют, цари вітаюць, пастары спяваюць, паклоны даюць, чудо, чудо обвяшчаюць. Небо и земля радостно спяваюць. Анёлы свету, дзіва обвяшчаюць. Хрыстос радзіўся, Бог объявился, ангелы играют, цари вітаюць, чудо, чудо обвяшчаюць. І мы дзіцятку, небу паклон даймо. Слава на взвышних, яму заспяваем. Хрыстос радзіўся, Бог объявился, ангелы играют, цари вітаюць, чудо, чудо обвяшчаюць. Вясёла навіна нас анёла ў хату прывяла. Над кожным чалавечым лёсам мы вітаем і кожнага з людзей засцерагаем. А каб ахову анёлаў зарабіць, трэба добрым і бязгрэшным быць, але ўсякае ў жизни бывае, ад дрэнных спраў засцерагаем. І выпаў людзям лёс не толькі працаваць, але і святы святкаваць. А вы, гаспадары, шмат добрых спраў зрабіць стараліся? Стараліся, стараліся. Вось і добра, і калядаў дачакаліся. Дачакаліся, дзякуй Богу. Каб даў Божачка нам каляды встреть, гей, каляда, калядзіца, нам каляды встреть, свята вечараць, гей, каляда, калядзіца, як пайшлі бы вы, дзе гуслі гудуць, гей, каляда, калядзіца, дзе гуслі гудуць, а скрыпкі граюць, гей, каляда, калядзіца, дзе скрыпкі граюць, а дзеўкі скачуць, гей, каляда, калядзіца. А ці добра вы да свята падрыхтаваліся? Рыхтаваліся, як маглі. А паколькі гаспадынька галоўная ў хаце, як зварыць ці прыбраці, то ў яе першай і будзем пытаці. А ці лыжкі і міскі павымывалі? Павымывалі. А ці ўсё ў хаце папрыбіралі? Папрыбіралі. А 12 страў нарыхтавалі? Нарыхтавалі і практычна пакаштавалі. Добра. А ці куцю на покуці паставілі? Паставілі. А ці першую зорку на небе ўбачылі? Бачылі, бачылі. Убачылі. Ну вось добра. Вось і добра. Святога вечара дачакалася. І ад анёлаў прывітанне атрымала. А хто гэта ў нас? Гэта ў нас каза з павадыром прыйшла. У народзе ёсць прыкмета. Гэта нават мы ведаем. Дзе каза ходзіць, там жыта родзіць. Дзе каза не бывае, там усё прападае. А ці ты, гаспадару, прыкметы верыш? Веру, веру. Добра. А моя козонька не абы якая. Яна вясёлая, прыгожая Откормленная. и разумная. Покажи себе, козонька, потанцуй. Ого, коза, На капыцейкі залаценькія. Ой, а што гэта з казой зрабілася? Можа, яна стамілася? Здохла коза. Не, А можа, ў яе галава закружылася? Не. Яна, моя козонька, стамілася, але ж з голаду звалілася. Не скупецеся, гаспадары, пачастуйце маю казу дзеразу. Ці есть твоя коза каўбасу? Есть. Вельмі любіць пальцем пана. Нешта не ажывае. Кажа, што мало. Паляндвіцу хай пакаштуе. Все равно мало. Солоденького чаго хоча моя козонька. Частуй, гаспадар, пірагом. Даем. Что есть, Ой, подаем. Дякуем, дякуем, коза. Все, подымайся, подымайся, коза. А што яна гаворыць? Кажа, што хопіць. Дзякуй, гаспадары. Каб у вашай хаце ўсё вялося і шчасце ракою лілося. Каб удзень сонца ваш бок глядзела, а ноччу зорачка зіхацела. Каб яшчэ і ў наступным годзе дачакаліся калядаў. Каб кожны год быў прыплод. Каб грошы ў жмені звінелі і каб вецер не гуляў у кішэні. Каб гэты год быў шчаслівы для ўсёй вашай радзіны. У народзе ёсць прыкмета. Гэта нават мы ведаем. Дзе коза ходзіць, там жыта родзіць. Дзе коза не бывае, там усё прападае. Так. А ты, гаспадыня, верыш в прыкметы? Веру, веру. А моя козонька, вясёлая ды прыгожая, а якая яна разумная. Патанцуй, козонька, покажи, якая ты спрытная. Го-го-го, коза, го-го, ширая, ну-ка, козонька, поворачивайся, поворачивайся, не затримайся, то на роженьки, то на ноженьки, на копытики золотенькие. Ой, а што гэта з казой зрабілася? Можа, яна стамілася? А можа, у яе галава закружылася? Не, моя козонька не толькі стамілася, а яшчэ і з голаду звалілася. Не скупецеся, гаспадары. Пачастуйце казу дзеразу. А гаспадынька прыгожая дзяўчынка, а яшчэ і масцярыца, дзе ж твоя паляндвіца? Не скупіся, гаспадынька, паляндвічкі не шкадуй, што учора ты зрабіла, у панчоху закруціла, на паліцу палажыла. Нясеце ўжо каўбаску. Не, паляндвічку перш. Перш паляндвічку, можа, козонька падымецца. Дайце, Можа, дайце. яна падымецца. Козонька, паглянь, паляндвічка. Ой, ой, якая смачная. А каўбаску? І каўбаску домой, каўбаску болей. Ой, моя козонька, каўбаску. Любіце каўбаску. Каўбаска болей. Не нравится. А што яна гаворыць? Кажа, што мало. Салодкага чаго каб. Даю пирожка. Пякла цэлу ночку гэтага пирожка. Там вилка. Ой, дзякую, дзякую. Падымайся, козонька. Дзякуй, гаспадары. Каб у вашай хаце ўсё вялося і ўсё і шчасце ракою лілося. Удзень каб сонца ў вокны глядзела, а ноччу зорачка зіхацела. А яшчэ каб кожны год гаспадарцы быў прыплод. І каб яшчэ ў наступным годзе дачакаліся каляд. Каб кожны год быў шчаслівы для ўсёй вашай радзіны. Мець грошай поўныя жмені і каб вецер не гуляў у кішэні. Не будзе. Нова радасць стала, як на небе хвала. Звязда ясна над вертепом светло сияла. Звязда ясна над вертепом светло сияла. Па Пастушкі з ягняткам, перад тым дзіцяткам на калені прыпадаюць, Хрыста Бога восхваляюць. На калені прыпадаюць, Хрыста Бога восхваляюць. Ой, ты цару наш цару, ты небесны ўладару, даруй лета счастливые всему тому господару. Даруй лета счастливые всему тому господару. Ой, не так господару, як жа гэтай гаспадыні, даруй лета счастливые і ўсёй яе радзіне. Даруй лета счастливые і ўсёй яе радзіне. Дзякую вам, што вы да мяне прыйшлі ў госці. Я з радасці вас прынімаю. Прыйшла пара развітвацца. Каляда далей ідзе, калядоўшчыкаў вядзе. Сёння святочная вячэра. Просім всех гостей до нас. А дзе мы будзем? Ну, да мяне і пойдзем, раз в этом годе я не ханоша. Праходзьце, мае даражэнькія, стаміліся. Вось і кончылася калядаванне. Аккуратно, аккуратно. Не Ну а зараз самае прыемнае. Даставай, Механоша, прысмакі. Ось які прыгожы пірог. Это моей козе дали. Паляничка, ой. Варэнне, які смакаў. Колбасу, колбасу доставай. Где там колбаса? Я так И яблочки. хочу колбасу. Пальцем Ты столькі наклала. Цукеркі, цукеркі. Колбаска. Вот скажите, спокон веков робится и никому не сбрыдло. Колбаса. Такое смаки. Ведаеце, вельмі добра пакалядавалі. Так усім спадабалася. А калі зайшлі да Мані Козловай, дык яна папрасіла не толькі калядныя песні заспяваць, але яшчэ і нашы пабытовыя. Дык мы ёй там аж чатыры песні спелі. Хадзіла, блудзіла, пакуль не знайшла. Не смейся, казача, што я сірата. Не смейся, казача, што я сірата. Не бойся, казача, што я сірата. Каб ты прыйшоў сваты, то я не пайшла. Каб ты прыйшоў сваты, то я не пайшла. Не бойся, дзяўчына, я й сам не пайду. Паеду ў Расею, там краше найду. Паеду ў Расею, там краше найду. Паехаў у Расею, яшчэ тры гарада. Не знайшоў красивее, як ты, Стану, згадаю та й серце замре. Я стану, згадаю та й серце замре. Не жаль мне тых даров, что я даровал, а жаль той дзяўчыны, что я потерял. А жаль той дзяўчыны, что я потерял. Вышла замуж молодою, ой-ой-ой. Вышла замуж молодою, десь зустрілася з бядою, а зязюля всякує. Вышла замуж молодою, десь зустрілася з бядою, а зязюля всякує. Треба печи ще варити, ой-ой-ой. Треба печи ще варити, я не вмію все робити, а зязюля все кує. Треба печи ще варити, я не вмію все робити, а зязюля все кує. Вару борщ, ён редкий, ой-ой-ой. Вару борщ, ён редкий, пяку хлеб, ён липкий, а зязюля все кує. Вару борщ, ён редкий, пяку хлеб, ён липкий, а зязюля все кує. Бялю хату щити знаті, ой-ой-ой. Бялю хату щити знаті, не навчила мене маті, а зязюля все кує. Бялю хату щити знаті, не навчила мене маті, а зязюля все кує. Раз я яму догодила, ой-ой-ой. Раз я яму догодила, каву з бураком зварила, а зязюля все кує. Раз я яму догодила, каву з бураком зварила, а зязюля все кує. Ён да мяне з кулакамі, ой-ой-ой. Ён да мяне з кулакамі, чаму кава з буракамі, а зязюля все кує. Ён да мяне з кулакамі, чаму кава з буракамі, а зязюля все кує. За что б'ешь, за что лаешь, ой-ой-ой. За что б'ешь, за что лаешь, як узяв, таку маєш, а зязюля все кує. За что б'ешь, за что лаєш, як узяв, таку маєш, а зязюля все кує. Ой, пойду я понад лугом, ну да я, где мой милый аре плугом, ну да я, где мой милый аре плугом, ну да я, понесу я яму есть, ну да я, ти не скажа он не сести, ну да я, ти не скажа он не сести, ну да я, Ён наевся и напился, ну да я, и на ролю повалился, ну да я, и на ролю Паваліўся, ну да я. Што ж ты, мілы, спіш, думаеш, ну да я. І да мяне не гаворыш, ну да я. І да мяне не гаворыш, ну да я. Я не сплю, а ўсё думаю, ну да я. Бо у мяне есть другая, ну да я. Бо у мяне есть другая, ну да я. Хай будзе тры-чатыры, ну да я. А я старша над усімі, ну да я. А я старша над усімі, ну да я. Ой, да в нашым сяле свадьба будзе. Гей, гей, в нашым сяле свадьба будзе, камар муху сватать будзе у нас. Ой, да камара муха любила. Гей, гей, камара муха любила, горелкою напоила пьян. Ой, да я на яго напоила. Гей, гей, я на яго напоила, до травины привязала, стой. Ой, да камар злости як набраўся. Гей, гей, камар злости як набраўся, от травины оторвался, утек. Ой, да полетел ён на дубочак. Гей, гей, полетел ён на дубочак, на зелененький листочек сел. Ой, да сходилася шура-бура. Гей, гей, сходилася шура-бура, комарочка с дуба сдула упал. Ой, да у комары не дыша. Гей, гей, упал комары не дыша, ручкой, ножкой не колыша, сдох. Ой, да прилетели, да две мухи. Гей, гей, прилетели, да две мухи, взяли комара под руки, устал. Ой, да повели его в долину. Гей, гей, повели его в долину, положили у могилу, лег. Ой, да поховали близ дороги. Гей,